Да, добрый вечар яшчэ раз, шаноўныя калегі і калежанкі, паважаныя гледачы. Мяне клічуць Марыя Ландой, вельмі рада вас вітаць на нашай сённяшняй дыскусіі. Мы сёння пасабраліся, каб паразважаць пра такія працэсы, якія ўжо даўно відавочны ў праваабарончым сектары, але, падаецца, не было ў нас такой магчымасці, каб мы ўсе разам сабраліся і паразважалі, што ж нам з імі рабіць. Гэта і трансфармацыя разумення правоў чалавека, і падыходаў да праваабарончай дзейнасці, і змена пакалення ўнутры сектара, а таксама пытанне лідарства і ўнутранай устойлівасці праваабарончых арганізацый. Я спадзяюся, што сёння ў нас атрымаецца не толькі зафіксаваць гэтыя выклікі, а таксама пашукаць на іх адказы, падзяліцца нейкімі добрымі практыкамі, якія ў нас ужо ёсць. І фармат нашай сустрэчы такі, што ў нас ёсць спікеркі і спікер. І зараз прапаную пачаць, напэўна, з кароткага прадстаўлення нашых выступоўцаў, каб я нічога не пераблытала. Прашу вас прадставіцца саміх. І акрамя таго, што распавесці пра сябе, скажыце, калі ласка, калі вы прыйшлі ў праваабарончы або агулам у грамадскі беларускі? Да, дзякую, всім прывітанне, добрый вечар. Меня зовут Наталья Сацинкевич, я сябра часовай рады праваабарончага цэнтра «Весна», а пачала я сваю праваабарончую актыўнасць тут у Вільні на летняй школе па правах чалавека ў 15 годзе. Потым пачала валанцёрыць у Весне, і вось я тут. Привет. Я Аня Добревичуте, операционная директорка Байсола, а пришла в сектор. Может быть, меня Сухиш, если она еще не убежала, подскажет. По-моему, это был год 12-13, плюс-минус. Давненько. Да, всім привітання. Зміцер Кирилович, полісі-сакратар Белорусского национального молодежного совета «Рада». У сектора я прийшов так само праз екологічну організацію, да, тому що вже події площі я вже зустрікав у межах громадського сектора. Дякую. У нас тут прикладна одна така генерація, бо я так само, звичайно, кажу, що я там тусуюся у секторі з 12-го года, в сенсі волонтерів, вчилася на школах, працюю з 15-го, тому такі у нас на одной волне. Подобний досвід, да, по кількості год. Да, і до того, як ми перейдемо до нашого першого питання до спікерів, звернуся до нашої поважаної залі. Давайте для початку зробимо такий зрез. Падыміце, калі ласка, руку, хто далучыўся да праваабарончага сектара ў 20-м годзе ці пасля яго? Ого! 20-го. 20-го ці пасля яго? Да. 2020. Да, ну што, не так шмат. Да, некалькі чалавек радыя, што вы з намі, але бачна, што яшчэ не ўсе новыя арганізацыі, магчыма, новыя людзі ў сектары даходзяць да каардынацыйнай сустрэчы. Паглядзім, як гэта будзе развівацца. Пытанне другое. Таксама падыміце, калі ласка, руку, калі вы лічыце, што пытанне змены пакалення ў праваабарончым сектары трапляе ў топ праблем для сектара. Так, арганізатары дыскусіі лічаць так. Ага, дзякуй, да, таксама, ну, адсоткаў 20-25 згодныя з гэтым. Спадзяюся, гэта не значыць, што мы дарма тут сабраліся. Да, может быть, ёсць гэтае пытанне, выклік, может быть, не ў самы топ трапляе для нас. Добра. Пачнем мы размаўляць з таго, што абмяркуем, як увогуле новыя людзі прыходзяць у беларускі праваабарончы сектар. І раней мы заўсёды казалі, што такі асноўны пастаўшчык кадраў у сектары гэта валанцёрская служба вясны, гэта праваабарончыя школы, а як яно адбываецца зараз? Да, можам пачаць з Наталі, як прадстаўніцы вясны, яшчэ раз павіншаваць з надыходзячым 30-годдзям. Дзякуй. Да, я вельмі рада падзяліцца досведам і сваімі бачанням. Як я сказала, я пачала з летняй праваабарончай школы, далучылася да валанцёрскай службы, а з 18-го года ўжо далучылася да каманды грамадскай прыёмнай у Мінску. І я, звычайна, кажу, што я такі типу прадукт адукацыі свету ў галіне правоў чалавека, тому што я да летняй школы правах чалавека вельмі слаба ўяўляла, што гэта, якія там ёсць магчымасці, чым можна займацца, і вось такі вынік, success story для донара запісаць, навучылі і паказалі. І я бачу, што шмат людзей прыходзіла такім чынам. Трошкі змянілася ў 20-м годзе, тому што мы бачылі такі вялікі уздым людзей, яны хацелі далучыцца, дапамагаць, там ўжо быў ковід. Не ўсе людзі да гэтага прайшлі праз школы, некаторыя былі проста з вуліцы ці па знаёмству. Паколькі людзей было так шмат, валанцёраў, якія хацелі дапамагаць, самі гэта бачылі, то бывало так, што чалавек спачатку прыходзіў валанцёрыць,
Я памятаю, што у нас была першая, ну, у 20-м годзе такая закрытая школа восенню, і там уже былі менавіта тыя, хто там далучыліся да нас валанцёры, там на гарачай лініі, на дакументаванні, на офісе. І трошкі ў людзей так, ну, змяніўся гэты шлях. Але ну, я гляджу на апошнія гады, в прынцыпе, людзі ўсё роўна так і прыходзяць. Да? Гэта людзі, якія ці ў 20-м годзе пачалі валанцёры, ці валанцёрылі раней, ну, ці далучыліся трошкі пазней, але ўсё роўна. Валанцёрская служба у нас зараз існуе, працягвае свае актыўнасці. Канешне, яны трошкі змяніліся там за пагроз бяспекі, публічнасць, там маніторынгі вочныя недаступны, але гэта ўсё роўна працуе, і гэта ж такі, ну, таксама першасны фільтр, які дапамагае паглядзець на чалавека, зразумець, які ён, што ён, ці пасуе ён камандзе, ці каманда яму пасуе. Таму я тут такіх прынцыповых зменаў не бачу, ну, вось тое, што тычыцца вясны. Таму мы як працягвалі чэрпаць людзей праз валанцёрства, так і працягваем. Мне падаецца, ну, амаль немагчыма знайсці ў вясне чалавека, які б не паваланцёрыў нейкі час. А ці ёсць штосьці, што змянілася? Вось быў 20-й, потым вось 21-й, 22-й, падвышэнне рэпрэсій, экстрэмісцкае фармаванне, вось гэта ўсё неяк паўплывала? І я памятаю, раней Алесь заўсёды казаў, што ну, ты ж разумееш, ты ўжо ў вясне, ўсё, зараз пачынаюцца ўсе пагрозы, гэта небяспечна, праваронцы пераследуюць. Можа, яно проста зараз такое больш яскравае і зразумелае, да? Таму што калі мне Алесь это казаў, я так думала, ну, ок, паглядзім. Зараз людзі як бы больш это ўсведамляюць, і, канешне, кошт быць праваабаронцай, асабліва публічна, зараз ну, значна падвысіўся ў разы. Таму, можа, гэта патрабуе ад людзей там большай свядомасці і разумення. Ну, вось гэты кошт, да? То ты не можаш паехаць дадому, ты там рызыкуеш, калі цісне і маёмасць, родныя, публічныя рэпрэсіі, і ў тым ліку гэта ж выклікае цэнзуру і самацэнзуру ў нашым асяроддзі. Гэта ўсё ўплывае. Дзякуй. Аня Зміцер, можа быць, вы штосьці бачыце па-іншаму? Адкуль да нас далучаюцца новыя валанцёры, актывісты, менеджеры? Ну, есть вот этот трек, похожий на то, чтобы через волонтерство долучались люди. Наверное, может меняться количество людей, которые когда-то приходили таким путем и сейчас. Есть еще трек такой. Мы, например, ну вот у нас есть тоже путь, когда у нас есть горячая линия, в которой работают волонтеры, и вот иногда волонтеры дорастают тоже до каких-нибудь работников направлений. Иногда мы открываем прямо колы открытые, если мы кого-то ищем. Это тоже такой всегда интересный момент, потому что мы всегда сидим и такие думаем, ну вот вообще кто к экстремистам будет подавать заявки. Потом начинаем думать, ну хорошо, допустим, мы кого-то будем лично приглашать, что-то так никто и не приходит в голову. И такие, а давайте откроем, просто посмотрим, что будет. Ну типа, может кто-то ищет работу, про кого мы просто не знаем. И это срабатывало не один раз. Ну и да, есть, собственно, путь, когда мы там можем понимать конкретного прямо вот буквально человека физического, который нам нужен, и мы тогда начинаем хотеть его обхаживать кругами, выяснять, когда он там собирается лишаться работы или что-то такое, и тогда готовы его принимать. Ну, то есть такие стандартные пути, но вот один из путей при внесении людей в сектор для нас — это вот находить какого-то точечного специалиста не всегда из сектора. То есть это может быть кто-то из чего-то смежного. Мы прям очень сильно его ангажируем, он начинает с нами работать и как бы погружается, и таким образом приходит. Очень интересный момент, потому что у людей тогда совсем другой бэкграунд видения, иногда это мешает, ну или как бы тормозит, возможно, какие-то процессы, но очень много нового привносит того, чего, ну как бы такой вот секторальной вот этой вот рамкой в голове не всегда себе позволишь придумать вообще. Ці бывае такое, што гэтыя людзі сыходзяць з байсол і ідуць працаваць далей у іншую грамадскую арганізацыю, ці яны вяртаюцца там да сваіх минулых секторов? Сейчас я пытаюсь вспомнить. Так в голову не приходит такого примера, чтобы я сказала «да», хотя хотелось бы. Если вспомню, сейчас я переберу всех в голове, кто там ушел. Зміцер. Да, ну у мяне крыху іншы фармат будзе адказу, таму што ў нас рада гэта парасонавая арганізацыя, то бок мы аб'ядноўваем не людзей, а іншыя арганізацыі. І таму, канешне, для нас як это свежая кроў, гэта у тым ліку і людзі, то бок беларуская моладзь, і арганізацыі, да, то бок нейкія ўстойлівыя формы.
І тут я, мабуть, працягну сваіх калежанак, да, што тычыцца людзей менавіта, хто прыходзіць, это звычайна сакратарыят, каманда, гэта звычайна ўжо прафесіяналы ці вельмі амбітныя маладыя людзі, якія могуць штосьці ў пэўнай сферы, якая патрэбна зараз радзе. Гэта там, напрыклад, адвакацыя, вось я так, напрыклад, у раду прыйшоў. Зараз мы вось толькі скончылі збор заявак на інфасакратарку, сакратара на пасаду. Вось, да, то бок это вось то, пра што якраз Аня казала. Адкрытыя колы, да, то бок адкрыты конкурс, можна падавацца, да, з разуменнем, што гэта там экстрэмісцкае фармаванне, з разуменнем усяго такого, пра што Наталья казала, да, што будзе там пераслед і што лепш з Беларусі можа быць зараз не ісці на гэтыя пасады, але гэта вось што тычыцца менавіта як бы супрацоўнікаў, супрацоўніц. Калі мы кажам пра вось гэтыя варонкі, якія ўцягваюць новых людзей, да, ў наш сектар, то гэта хутчэй для нас метад нефармальнай адукацыі. Праз гэта, праз курсы, праз нейкія летнікі, праз нейкія школы таксама прыходзяць людзі і ну, цалкам пагаджуся з Натальяй, да, это магчымасць і самім пабачыць людзей, перазнаёміцца, людзі паказваюць, чаго яны вартыя. Ну, вось праз гэта ідзе такое знаёмства, ну і пазней неяк яны ўжо могуць і самі зарыентавацца ў моладзевым сектары, знайсці сабе партнёраў. Ты ўжо разумееш, з кім ты размаўляеш, ці можна з імі партнёрыцца і рабіць штосьці разам як праектную дзейнасць і гэтак далей. І вось з гэтага ўжо вынікае вось гэта суб'ектнасць, да, як бы, калі арганізацыі далучаюцца да рады. Прывяду такі прыклад, вось, да, зразумела, што крызісны час, там, але з 2020 года рада на 15 арганізацый вырасла. То бок, канешне, можна параўноўваць, што гэта зусім не маштабы арганізацый типа там ЗБС, да, там 200 чалавек, ці Экадома 60 чалавек, ці, ну, там, не буду ўжо там іншыя прыклады прыводзіць, да. Але гэта ініцыятывы, якія жывуць тут і зараз, развіваюцца, яны актыўныя, і гэта свежыя актывісты. Новыя ініцыятывы бачуць вельмі лёгкі, вось гэты, вельмі лёгкую магчымасць праявіць сябе, ну і у тым ліку зарабіць нейкія такія зрабіць нейкія першыя крокі ў сэнсе там праектнага менеджмента ці нейкіх іншых штук. То я скажу, да, што калі вяртацца зноў, то калі працаваць з моладдзю, да, то гэта ўсё роўна нефармальная адукацыя, нейкія вось такія актыўнасці. А калі тычыцца менавіта арганізацыі, то вельмі важна, таму што менавіта з Беларусі гэтыя арганізацыі, ініцыятывы далучаюцца. Да, яны не зарэгістраваныя, гэта звычайныя ініцыятывы. З гэтых новых арганізацый сяброўскіх рад, да. Есть і тых, хто ўнутры краіны. Да. І я так скажу, вось мы там прэзентавалі даследаванне, некаторыя людзі нават чулі яго, вось гэтую прэзентацыю. Наогул зараз, пасля даследавання нашага моладзевага сектара, стала зразумела, што ўсе, хто хацеў з'ехаць з краіны, ўжо з'ехалі. І беларуская моладзь, якая ў Беларусі, яна плануе там заставацца і працаваць. Зразумела, што могуць быць там нейкія выклікі, якія прымусяць іх, да, з'ехаць з Беларусі, альбо не па сваім выбары на нейкі час спыніць сваю дзейнасць. Все мы гэта разумеем, але нават у гэтых умовах беларуская моладзь спрабуе рабіць і робіць. Проста гэта зараз набывае іншыя формы. Формы іншыя, маштабы іншыя, але як бачым, шляхі прыходу ў сектар тыя ж, да, валанцёрства, нефармальная адукацыя, пошук спецыялістаў праз розныя крыніцы, у тым ліку адкрытыя. Не магу не ўспомніць тут розныя скандалы, канфлікты і сітуацыі, якія за апошні час адбыліся і ў праваабарончым сектары, і не толькі ў агулам ОНДА. Як вы бачыце, ці ўплывае гэта на тое, як новыя людзі далучаюцца да сектара? Кажется, это вам. Можа быць, ужо ведаеце нейкія прыклады? Можем пачаць з Ани? Да. Нет, ну на самом деле было смешно в моменте. Там у нас были разные стадии ситуации нашей кризисной, и в общем был момент, когда у нас часть директората заявила о своем уходе. В тот день мне написало, по-моему, 3 человека о том, что говорят, у вас вакансии открылись, может быть, вам нужны сотрудники. Ну, то есть как будто бы есть такой запрос на работу иногда в секторе, что нет, это не пугает. Ну, просто еще и не все следят внимательно за ситуацией. Но, конечно, если говорить про конкретную там организацию, которая это переживает, то у нее могут быть проблемы с тем, чтобы к ней начали приходить люди, безусловно. В нашем случае так случилось, что никто не ушел, кроме одного человека.
волонтеры у нас как бы никак от нас не открестились, партнеры тоже вернулись. Ну, то есть как бы то, как ты работаешь с каким-то кризисом, собственно, влияет на то, как дальше будут к тебе относиться любые люди, которые там захотят или не захотят приходить к тебе. Но как бы с точки зрения всего сектора, мне тут, наверное, тяжеловато так прям оценить. Ну вот я не знаю, у коллег можно спросить, насколько к коллегам приходили из-за там наших кризисов и говорили, что мы вам больше не доверяем. Ну, тут не тільки ваших. Да. Може бути, Зміцер, Наталя, можете додати з пункту гледження впливу на увесь імідж сектора, да, на довір, що ви бачите? Да, мне тут так само складно казаць за весь сектор, мабыць, трэба даследаванне. І плюс мне падаецца, што гэта выпадкі, пра якія мы кажам, яны досыць свежыя, і мы яшчэ не бачым такога доўгатэрміновага ўплыву. Кароткатэрмінова, канешне, калі здараюцца такія публічныя скандалы, праблемы ў арганізацыях, крызісы, гэта ўплывае, ну, у тым ліку на людзей увясне. Да, яны глядзяць, думаюць, прыміраюць на сябе, разумеюць, ну, тому што сектор, ён завязаны, людзі ведаюць адзін аднаго. Бывае так, што людзі там у розных арганізацыях валанцёраць, ці там працуюць, пераходзяць. Это все існуе. І я б тут прыйшла да таго тэзісу, што ўсё ж такі ва ўсіх гэтых працэсах агулам ну, людзі гэта самае галоўнае. Усё астатняе не мае, без людзей немагчыма. І тут, канешне, нам вельмі пашчасціла, бо людзі ўвясне, ну, як бы, яны не проста залатыя, яны брыльянтавыя. Я скажу шчыра, я вельмі рада працаваць у такой камандзе. І гэта, тут ёсць две праблемы. То, што мы, усе праваабаронцы, вясноўцы, знаходзімся ў стане сталай рэтраўматызацыі. Першая праз тэматыку, з якой мы працуем, да, кожны дзень бачыць катаванні, жорсткае абыходжанне, гэта ўплывае. І другое, гэта мы самі з'яўляемся, фактычна, стыкаемся з рэпрэсіямі, пераследуемся і знаходзімся як бы ў выгнанні. І вось праз гэта стварае такі, ну, дадатковы фон, умовы, з якіх немагчыма дастаць чалавека, яно вельмі ўплывае. І, канешне, калі тады яшчэ дадаецца там няпэўнасць нейкая, скандалы, канфлікты, праблемы, ну, гэта ўплывае на стан людзей. І тут я б сказала, што нам ёсць чым ганарыцца вясне, мы шмат увагі гэтаму надзяляем, менавіта такой сталай сістэмнай працы з эмацыйнымі рызыкамі, для прафілактыкі выграння, стрэса. І тут я б сказала, што, канешне, немагчыма зрабіць у гэтай сферы дастаткова, але, ну, варта з гэтым працаваць. І, там, як мінімум, псіхалагічная падтрымка ўжо стала нормай, пра яе нармальна кажуць, ёсць доступ да яе, іншыя формы падтрымкі там унутраныя працуюць, каб хоць трошкі кампенсаваць вось гэтую, ну, як бы, атмасферу, тое паветра, у якім мы знаходзімся. Дзякую, што падсвяціла, што гэта ўплывае не толькі на новых людзей, але на тых, хто ўжо ёсць у сектары. Да, я, можа, літаральна крышачку дадам да таго, што Наталя сказала. Мне падаецца, што вельмі важна то, як пракамунікавана гэта ў публічным асяроддзі. Вось, ну, там, не ведаю, там, будзем мы яшчэ там байсол кейс разбіраць. Я думаю, што, можа, калі камеры выключыць уже там дакладна. Але вось на пачатку, канешне, былі пытанні, типа, як зараз будзе працаваць, і там будуць сыходзіць донары. Ну, то бок, было абмеркаванне шмат, але пасля вось, ну, і публічнай камунікацыі з боку байсола, і проста калі ўнутры рады абмяркоўвалі штосьці такое, ну, людзі проста супакойваліся і разумелі, што можна, ну, працаваць далей, як бы, да, там, што это не штосьці такое, што все пасля гэтага дакладна мы ніякіх справ з гэтым не будзем мець. Вось. Дзякуй. Але карацей, яшчэ пачакаем, можа быць, у будучыні гэта будзе менш. Такі мець агульны эфект на тое, да як прыходзяць на нас новыя людзі. Добра. Так, заля у нас крыху засынае. Таму звернемся зноў да вас. Перад тым, як мы перайдзем да наступнага блоку, пытанне такое. Ці лічыце вы, што праваабарончы сектар за апошнія гады перажыў каштоўнасную трансфармацыю? Калі лічыце і згодныя, зноў жа падыміце, калі ласка, руку. Да, вось у вас лічыць. Ага. Так, ты, хто злева лічыць, справа, і Паліна пасярэдзіне, справа тых, хто падтрымлівае гэты тэзіс менш. Ага, цікава. Цікава, што у нас так падзялілася.
А што думаеце вы? У нас часта гучыць меркаванне, што ёсць розныя пакаленні праваабаронцаў, якія па-рознаму разумеюць і сэнсы правоў чалавека, і каштоўнасці, і падыходы да праваабарончай дзейнасці. Што вы бачыце зараз? Ці вы адсочваеце штосьці такое ўнутры вашых арганізацый, альбо ў сектары ў цэлым? І калі гэта і бачыце адрозненне, то ў чым яны адлюстроўваюцца? Да, дзякую. Вельмі цікавае пытанне. У параўнанні з 19 годам вясна вырасла прыкладна 1,5-2 разы. І гэта было досыць натуральна, таму што людзі з'яўляліся новыя не таму, што проста хацелася новых людзей, а таму што былі патрэбы такія, да. І там, напрыклад, кірунак дакументавання катаванняў моцна развіўся, да, бо натуральны быў выклік. І, канешне, вось у нас зараз весне людзі, напрыклад, узростам там ад 22 до 73 гадоў. Вы можете сабе уявіць, наколькі гэта розныя людзі, з якім розным бэкграундам, гісторыяй, усім. Гэта проста рэальна розныя пакаленні, да. І, канешне, людзі адрозніваюцца тым, як яны ставяцца да тэхналогій. Як бы стэрэатыпна і ў рэальнасці моладзь больш схільна да выкарыстоўвання, больш лепш атрымліваецца. Людзі адрозніваюцца нават тым, якія яны смайлікі выкарыстоўваюць, як яны іх успрымаюць. І часам, паколькі шмат у нас онлайн-камунікацый, то патлумачыць адзін аднаму, што гэты смайлік значыць, і навошта што ён не абразлівы, гэта як бы складана. Да, але я з калегам часта кажу пра такую метафору квітнеючага сада, таму што умоўная моладзь, яна прыйшла ў весну, таму што там было прыгожа і прывабна, там быў гэты квітнеючы сад. Але за ім трэба глядзець, да, нешта дадаваць, абрызаць, угнаенне прыносіць. І без новых кветак, сад ён проста як бы зачахне і ўсё. Таму яно можа працаваць, на мой погляд, толькі вось разам, калі ёсць. І гэта забяспечыць у тым ліку такую перадачу і памяць нацыянальнай, пра якую сёння казалі. Канешне, выбачай, а калі мы не пра смайлікі і тэхналогіі, а вось менавіта пра каштоўнасці, нейкія правы чалавека, падыходы. Да. Слухайте, мне падаецца, што калі мы па-рознаму пачнем разумець каштоўнасці правоў чалавека, то это як бы праблемка. Яны разумеюцца аднолькава, да? Можа быць, там кагосьці больш турбуюць правы ЛГБТ, кагосьці больш турбуюць моўныя правы, культурныя, але сам вось гэты як бы цэмес правоў чалавека, ён не павінен змяняцца. Калі ён у нас разыходзіцца, тады трэба нейкі кардынальныя меры прымаць і ўсё ж такі прыйсці да аднаго. Таму мне не падаецца, што ёсць такая праблема. Дзякуй. Што дададзіце? Я додам такое. У нас как бы в организации прям смены поколений, наверное, тяжело наблюдать, чтобы вот в таких категориях говорить, но с точки зрения в целом каких-то ценностных бэкграундов, разрывов, неразрывов, каких-то вот таких вещей, мы справляемся с этим тем, что еще даже до как бы всей этой нашей кризисной ситуации мы стараемся создавать какие-то политики, которые бы описывали вот в том числе ценностные вещи, и как-то, формулировали общий такой фундамент, на котором мы в этих вопросах стоим. Вот, например, у нас есть антидискриминационная политика, которая уже какое-то там давнее время существует. Другой вопрос в том, что когда мы эти документы пишем из побуждений, что мы просто хотим все сейчас стать на один фундамент, это как бы одна мотивация, но когда в итоге что-то случается, на практике эти политики не всегда будут работать вообще в принципе, потому что заранее не всегда можно предугадать какие-то события, которые случатся. И вот опять же в нашем случае, в нашей политике ничего не было про то, что с нами случилось, и нам нужно было как бы все равно изобретать велосипед. То есть это тоже не панацея какая-то, но это к тому, что нужно привлекать, конечно, если вдруг уже хочется разрабатывать какие-то такие документы, надо привлекать каких-то специалистов, которые много практики знают, чтобы можно было все это учесть. Да. І ти бачиш у гэтым таксама нейкую розніцу паміж пакаленнямі? Это скорее не про разницу, это скорее про то, чтобы вот постараться
ну вот какую-то общую рамку себе нарисовать. Ну и как бы вот договориться о том, какие вещи как бы нам приемлемы, неприемлемы ли мы там в организации, как мы называем какие-то одни и те же вещи, или что мы подразумеваем под одними и теми же вещами. Потому что мы очень часто можем говорить слова одинаковые, но иметь в виду прям очень разное. Ну и как бы вот опять же в нашей ситуации вот такая была история про то, что мы говорим вроде про одно, но имеем в виду очень разное. И как бы вот в том числе политики помогают это все как бы выровнять. Ну и как бы после этого кейса мы еще добавили ну, какое-то дополнительное внутреннее обучение командное, опять же, потому что у нас часть людей не из сектора и просто как бы какие-то вещи ну, не очевидны как бы просто для людей. Мы когда работаем столько лет, вот мы вспоминали, с каких там годов мы пришли в сектор, понятно, что для нас там все эти уже слова про антидискриминацию что-то очень такое родное. Но это не для всех так, и как бы звучит иногда как будто бы матерно для кого-то. Вот, поэтому да. Але гэта такія практыкі, не ведаю, парады, якія ўвогуле рэлевантны для любой команды, для любой организации, Да. якой трэба там синхронизоваться, знайти поразумение и так далее. Да, главное не делать эти вот какие-то политики или там, не знаю, как угодно можно назвать. Может, политики звучит слишком как-то там официально или очень там как-то неприятно по какой-то причине. Как угодно можно это назвать. Главное, чтобы это было не для галочки написано, не потому что донор на это деньги дал. Вот тогда это беда. Ну, прям настоящая и ни к чему хорошему не приведет. И, ну, как бы, зачем это тогда вообще? И время потратить, и все на свете. Вот. Ведаем такие приклади. Дякую. Дмитр, что додаш? Ну, я дакладна упэўнены, што каштоўнасці застаюцца і разумеюцца так жа, як яны ну, як бы разумеюцца і там ну, не ведаю, больш дарослым пакаленнем ці штось такое у моладзевым сектары. Я просто скажу, што прыярытэты ссоўваюцца час ад часу. Вось мы пасля 2020 году заўважылі, што ў моладзевым сектары быў вялікі запыт на правы чалавека якраз і сфарміравалася некалькі ініцыятыў сталых, якія з таго моманту працуюць там. Ну, не буду называць таксама на камеру. Вось і у самой рады з'явіўся гэты кірунак, які прямо акрэсліўся, да? То бок не проста адвакацыя, менавіта правы чалавека. Ну, то бок гэта ўжо такое падсумаванне, да? І іншы прыярытэт, які зараз ёсць, это ментальнае здароўе. Это таксама тое, што мне падаецца маладое пакаленне з'яўляецца драйверам гэтага, і ў тым ліку у праваабарончым сектары, у грамадскім сектары, таму што менавіта моладзь больш пра гэта кажа, больш кажа пра свае патрэбы менавіта ментальныя. І калі там, ну, не ведаю, стэеатыпныя нейкія там падыходы, што типа міленіалы или там нейкія іншыя пакаленні просто працуюць аж да самой смерці, да, то, канешне, тут ёсць сутыкненне гэтых розных разуменняў, да, вось гэтага, што такое самазабота, што такое як бы адпачынак. І вось, ну, у гэтым фармаце. І тут хутчэй трэба быць арганізацыям адкрытым да гэтага новага досведу таксама, спрабаваць паглядзець, ці можа гэта вам таксама на карысць. І, ну, зразумела, гэта таксама улічваць як патрэбу маладога пакалення. Вось. І самім спрабаваць вось гэта ўсё. Гэта не страшна, гэта цікава. Ну, гучыць сярод нас пакуль нібыта вось у каштоўнасцях і падыходах большой розніцы няма, у падыходах да правоў чалавека і праваабарончай дзейнасці, у падыходах да увогуле таго, як мы будуем працу, якія ў нас прыярытэты, што для нас важна, як мы на штосьці рэагуем, яны ёсць, але гэта натуральна. Там еще может быть проблема в принятии этих как бы ценностей и каком-то общем разделении их. Ну, то есть мы можем задекларировать, в том числе в какой-то политике, что да, это для нас важно, но не всегда каждый конкретный человек будет как бы следовать этому и разделять это не на уровне организации, на уровне себя как представителя организации. Але, можа быць, гэта таксама звычайна і не зусім з пакаленнямі звязана, Не да? знаю. Не было у вас такога Не по знаю. делу? Добре, дякую вялікі. Да. Перейдзем да нашай наступнай часткі, можа быць, самай цікавай. І, як заўсёды, пытанне да залі. Падыміце руку, калі ласка, калі вы лічыце, што для праваабарончага сектара актуальна праблема нязменнага лідера. Для праваабарончых арганізацый. Нязменны лідер. Пу-пу-пу. Так, ну ёсць тых, хто падтрымлівае. Так, неяк у нас так рукі апускаюцца, потым падымаюцца новыя, але, ага, вельмі шмат тут падтрымлівае гэтую тэзу ў параўнанні з папярэднімі.
я б сказала, 40-45. А пра гэта, калі паглядзець там і мінулыя каардынацыйныя сустрэчы, і ў 2019 году у нас была такая дыскусія, дзе мы гэта абмяркоўвалі. І розныя папярэднія ацэнкі даследавання сектара яшчэ ў 2010. Гэта указваецца як адзін з выклікаў і адна з праблемай для сектара. Пытанне да нашых шаноўных спікераў. Як вы ацэньваеце гэту агульную сітуацыю ў праваабарончым сектары з ратацыяй і зменай пакаленняў у кіруючых органах арганізацый? Ці ёсць увогуле гэта кіруючыя органы, ці ёсць там магчымасць змяняцца? А і ці бачыш ты гэта як вось агульную праблему для праваабарончага сектара? Не для рады. Я б сказаў так, што гэта не праблема менавіта сектара, таму што я думаю, што такія фарматы, якія мы бачым, таму што я бачу гэта і праз моладзевай арганізацыі і ў сектары, што ёсць эта змена, але яна не заўсёды патрэбна. І, канешне, яна прыходзіць з тым, што вельмі часта можа не хапаць нейкай празрыстасці ў нейкіх працэсах. Вельмі часта нават самі арганізацыі могуць не развівацца праз гэта. Да? І гэта ўжо на карысць арганізацыі разумець гэтыя выклікі і працаваць неяк з гэтым. Тут ужо універсальнай пілюлі, я думаю, няма. Але трэба разумець, на што гэта ўплывае ў негатыўным і ў станоўчым сэнсе, таму што станоўчае таксама ёсць. Але нельга казаць, што праблема. Ну, я б не казаў, што гэта праблема. Дякую. Ну, я вижу маловато новых лиц обычно на каких-то секторальных мероприятиях разного рода, поэтому я бы все-таки это какой-то проблемой и обозначила, может быть. Тут для меня вопрос, как ты сформулировала вопрос, можешь, пожалуйста, повторить? Як вы ацэньваеце агульную сітуацыю ў сектары з ратацыяй і зменай пакалення ў кіруючых органах? Ці ёсць увогуле гэта кіруючыя органы, дзе можна змяняцца? Вот здесь вот вопрос как раз вот для меня вот в этом. Мы про какие организации тогда говорим? То есть если мы говорим про там учреждение или что-то, то там тогда и борьбы не будет за какие-то эти ротации, и там в целом другая структура, устройства и задачи у тех, кто работают в этих организациях. А если мы говорим про что-то большее, то там, конечно, тогда это условия существования таких организаций. И проблемы бывают. Просто тогда, может быть, не во всех организациях они есть, где-то лучше, где-то хуже с этим справляются. Но какое-то количество бессменных руководителей мы же наблюдаем. Тут к организациям вопрос, проблема ли это для них. Если они в этом проблемы не видят, и там каким-то внутренне описанным образом все соблюдено, и все прозрачно и окей, супер. Если где-то все же проблема там возникает, то это тогда звоночек. Дякую. Я бы пагадзілася з тым, што нязменныя лідары у косках, як мы кажам, гэта не праблема, а можа як выклік, з якім сектар можа працаваць. І гэта, разумееце, лідары, якія шмат гадоў наперадзе, яны не проста так там апынуліся. Да? Часцей за ўсё гэта людзі з вялікім досведам, аўтарытэтам, ведамі, і іх унёсак надзвычай важны. Мы ведаем такіх людзей у сектары. Але па вясне я бачу, як гэта развіваецца, людзі прыходзяць, уключаюцца ў працу. Я, напрыклад, па адукацыі біолог, і я ў нейкі момант зразумела, што я досыць дрэнна разумею, што такое менеджмент і кіраванне, і, напрыклад, лідарства, але ўсяму можна навучыцца. Гэта адзін з маіх прынцыпаў. Вучыцца ёсць фармальная адукацыя, ёсць нефармальная, самаадукацыя, каляска магчымасцяў вельмі шмат. І гэта таксама вельмі каштоўнасна, і гэта павінна тычыцца ўсіх пакаленняў, таму што праз гэта тады усведамляецца нармальнасць дэлегавання, працэдур, праўда, празрыстасці. Сектар існуе ў такіх жорсткіх умовах, мы не можам дазволіць сабе цалкам публічную празрыстасць. Але для нашых бліжэйшых партнёраў, кааліцыі і для сяброў арганізацыі людзі павінны разумець, канешне, што адбываецца, чаму, якія дамоўленасці, і ведаць іх, пагаджацца, калі яны ім пасуюць. Дякую. Аня? У нас же дискуссия. Конечно. Я, конечно, давненько в секторе, но организация, которую я представляю, недавно. И вот сейчас пока слушаю коллег, думаю про это все, и вспомнила такой еще тезис к лидерству, смене лидерства и каких-то таких вещах.
Если разговариваю с коллегами вот по каким-то там, в том числе помогающим организациям, инициативам, которые после 2020 года возникли, то там, конечно, звучит очень сильно такая проблема, озвучивается и вполне себе нормально аргументируется о том, что появились новые организации, там тоже появляются свои лидеры, но не всегда их пускают как бы в лидерские, возможно, позиции в каких-то совместных действиях уже. Вот может быть здесь проблема может лежать. То есть может ее нету с точки зрения организации, руководства в них и вот как бы в секторе как в менеджменте, собственно, да, но вот с точки зрения общей работы сектора, каких-то там попытки совместных действий или попыток адвокатирования чего-то, там оно может вылазить. То бок это лидерство не ў сэнсе ўнутры арганізацыі, а ўнутры сектора. Ну да. Но что в целом, ну как бы тоже здорово, ну в плане того, что это какая-то тоже там не то чтобы как бы борьба за там, мы же про общественный сектор говорим, не про политический, чтобы там была борьба за власть какая-то, но тем не менее За удзел присутствует, да. Да, дадам яшчэ сюды маленькае пытанне. Дзякуй, Наталя, што яшчэ вось падсвяціла таксама, што пра якіх людзей мы кажам адных і тых жа, да, што ў нас ёсць розніца там паміж нейкімі там выканаўчымі функцыямі і там ці змяняюцца, не змяняюцца менеджеры, гэта адно, а другое гэта вось гэтыя стратэгічна-палітычныя ролі ў арганізацыях. Там старшыні, калегіяльныя органы, пра якія Зміцер пачынаў успамінаць. І ратацыя там, і ратацыя ўнутры там выканаўчых структур, гэта таксама рознае. І калі мы кажам пра гэта як праблему ці пра выклік, варта таксама, напэўна, удакладняць, а пра якіх гэтых мы людзей кажам. Дзякуй.